Еврорадио.FM. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі для вас працуе Зміцер Лукашук, і гэта сумесны стрым Еўрарадыё і Е-прамовы. Звычайна можете слухаць яго і глядзець праз аккаунты Еўрарадыё ў сацыяльных сетках Facebook, Одноклассники, ВКонтакте і на канале YouTube. 18 красавіка суд Ленінскага района Брэста прызнаў вінаватым блогера Сергея Петрухіна ў публічным паклёпе і знявазе міліцыянераў. Блогера пакаралі вялікім штрафам і загадалі заплаціць гэты штраф цягам месяца. Пра тое, ці сапраўды быў паклёп на міліцыянераў, ці гэта ўсё ж такі наступ на свабоду слова, мы і пагаворым з маімі гасцямі ў студыі. А гэта галоўны берасцейскі паклёпшчык на міліцыянераў, блогер Сергей Петрухін і старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрей Бастунец. Добрый день, шановное господарство. Добрый. Сергей, адразу пытанне да вас і тое, з чаго, в прынцыпе, ўсё і пачалося. Так навошта і за што вы напаклёпнічалі і зняважылі сваіх берасцейскіх міліцыянераў? Я такога не меў, не рабіў, нічога падобнага. Я просто асвятляю іх працу. Вось. І тое, што у чым мяне вінавацяць, гэта ўсё лухта. Андрей, я так разумею, што ўсё ж такі Беларуская асацыяцыя журналістаў ад пачатку сачыла за гэтай сітуацыяй. Вот ад самага пачатку, якая была рэакцыя, ну, то есть, як успрынялася тое, што адбываецца вот, у дачыненні да Сергея? Ну, рэакцыя не толькі бажа праваабарончых арганізацый, арганізацый грамадзянскай супольнасці была выкладзена яшчэ да прысуда ў сумеснай заяве, у якой мы лічым, што так, гэта ў першую чаргу і наўпрост это пераслед за карыстанне сваімі канстытуцыйнымі правамі, правам на свабоду меркавання, права на свабоду слова і юрыдычныя моманты, звязаныя з тым, як гэта справа ўзнікла, і яна не дае нам магчымасці прыняць пазіцыю дзяржаўнага абвінавачвання. Дарэчы, вось пра словы, як гэтая справа ўзнікла. Я так чуў, што не ўсё так вот проста было з гэтай справай, што нібыта спрабавалі прыцягнуць, потым прызналі, што паклёпу не было, потым зноўку з'явілася эта справа. Ці так было, ці не так? Як увогуле сітуацыя была? Не, ну яны ўвогуле доўга марудзілі, нешта рабілі. Самае цікавае тое, што тычыцца, напрыклад, паклёпу. Як можа быць паклёп, калі я паўтарыў словы чалавека, які распавёў мне сам пра сябе, калі мне пра гэта распавяла яго маці, калі пра гэта казаў Белсат год таму, які гэта можа быць паклёп? Што тычыцца абразы, профессор Лукашанец, самый вядомы профессор Беларусі з Акадэміі навук, напісаў у сваім заключэнні, што абразы няма, непрыстойнай формы няма, і больш таго, ён таксама азначыў у заключэнні, што гэты каментар, які абразіў міліцыянтаў, не з'яўляецца публічным творам. Вось. І гэта ўсё, канешне, гэта ўсё з акумулятарнага завода, я так лічу. Бо калі я асвятляў падзеі міліцэйскага бязмежжа, такога не было. Вось толькі пачаўся завод, нам же зрабілі яшчэ адзін прысуд з Кабанавым, дзе мы распавялі пра iPower, і нас прыцягнулі, там далі штрафы вялікія за тое, што мы нібыта сказалі некую там няправду. Хаця мы заўсёды адзначаем, што гэта было менавіта наша меркаванне. Тобто, мы будем гэта абскарджваць у пракуратуры, але гэта наступ на свабоду слова, гэта відавочна. Ўсё ж таки больш падрабязна. Вот вы зараз сказалі пра аднаго, я так разумею, міліцыянта, які нешта вам там распавёў, пра якога распавядалі і іншыя, але у прысудзе, калі вам там прысудзілі кампенсаваць маральныя страты, то там было іх штук 5, по-моему. Іх там было 4 чалавека. Ведаеце, самае цікавае тое, што крымінальную справу па хадайніцтву галоўнага нашага следчага Сычова возбудзіў пракурор Варабей, які выконваў абавязкі галоўнага пракурора горада. Ну, калі такое было?
Што гэта я напрыклад ніколі не чуў, каб там из-за вадзіцеля чи там нейкага даяркі такія былі рэчы. Вось тым больш што міліцыянты яны людзі дасведчаныя у юрыспрудэнцыі, могуць сябе самі абараніць. Гэта грамадзянская справа. Вось і тое, што так здарылася вельмі там это замоўленая рэч. Андрей, сапраўды вот такая сітуацыя, калі нібыта не было знойдзена ніякай там паклёпу, здзеку і справу ці спынілі, ці там накіравалі на дапрацоўку, і раптам узнікае пракуратура. Вот наколькі вот з пункту гледжання юрыдычна гэта ўсё правільна, неправільна, вот якім чынам тут узнікла пракуратура, калі міліцыя прыняла, што там нічога страшнага няма? Ну, калі разглядаць гэту справу з пункту гледжання менавіта юрыспрудэнцыі, разбіраць менавіта гэту справу, як мусіла быць, як яно было, то насамрэч вельмі шмат чаго можна сказаць, і Сергей ўжо некалькі прывёў там аргументаў супраць той версіі, якую прадставіла абвінавачанне, з якой пагадзіўся суд. І першае, калі мы кажам пра паклёп, то самае галоўнае, паклёп гэта мусіць быць наўмысны распаўсюд інфармацыі, якая недакладная, якая ганьбіць іншага чалавека, і пры тым той, хто яе распаўсюджвае, ведае, што яна несапраўдная, гэта інфармацыя. Калі чалавек мае ўсе доказы, словы сведкаў пра тое, што гэта тое, аб чым ён кажа, мела месца, тут нават не мае значэння, ці адбылося гэта насамрэч ці не. Але калі ён гэтым упэўнены, аб ніякім крымінальным пераследзе па артыкуле паклёп гаворкі ісці не можа. Гэта вось проста адзін з такіх невялікіх момантаў. Другі момант, які мы пакуль што не закраналі, наколькі я ведаю, па заяве вось таго чалавека, на словах якіх сюжэт рабіўся, некалькі разоў праводзілася разбіральніцтва, і было 8, здаецца мне, адмоваў ва ўзбужэнні крымінальнай справы, і 7 з іх былі абскаржаны і адмененыя. І зараз зноў-такі ідзе абскаржанне. І гэта значыць, што мы нават не можам зараз сказаць пра тое, што інфармацыя, якую спадар Сергей распаўсюджваў, не адпавядае рэчаіснасці, бо пакуль што кропка ў гэтай справе не пастаўлена, але суд, забегаючы ўперад, выносіць свой прысуд абвінавачаны, і зараз, між іншым, ужо следчы камітэт не будзе разбірацца з гэтай. Ён проста па фармальных падставах скажа, што вынесена судовае рашэнне, і гэта, дарэчы, і такая падстава следчаму камітэту адысці ад разгляду вось гэтых скаргаў, якія на яго дзеянні ідуць. Гэта магчымасць закрыць тую справу, якая тычыцца здзёку міліцыянтамі над грамадзянінам. І гэта тое, што пакуль што не абмяркоўваецца, але гэта таксама вельмі значна. Ну і шэраг іншых юрыдычных момантаў тут ёсць, але самае галоўнае. Справа ўзбуджана па артыкулах, якія тычацца менавіта фізічных асоб. Там гаворка не ідзе пра знявагу прадстаўнікоў улады, напрыклад, у нас ёсць асобны артыкул. У нас 6 артыкулаў у крымінальным кодексе, якія прадугледжваюць адказнасць па дэфамацыйных саставах, складах злачынства. Дык вось гэта справа ўзбуджана па артыкулах, якія тычацца 188-189 знявагі грамадзянаў. І чамусьці у нас так апошнім часам ідзе, што па такіх справах вот этими грамадзянамі, якія нібыта зняважылі ці на якіх паклепнічалі, з'яўляюцца супрацоўнікі міліцыі, супрацоўнікі следчага камітэта. Звычайныя грамадзяне, якія іншымі справамі займаюцца, іншыя прафесіі маюць, чамусьці ідуць у суд грамадзянскі, а тут узбужаецца справа. І, мякка кажучы, нешта тут не тое, бо ў грамадзянскім судзе кожны свае доказы прыводзіць, ідзе роўная барацьба, а тут супраць чалавека ўся дзяржаўная махіна.
І зразумела, тут вось якраз пацярпелымі нібыта выступаюць вось якраз такі прадстаўнікі той самай махіны, якая абрушваецца на абвінавачанага. Зміцер, я не даказаў наконт вашага таго пытання, якое вы мне задавалі. Спачатку был адзін пацярпелы, а прапаршчыкі і другі участковы казалі, што не, нас гэтай дэбілы на слова не абражае, вы што, не, гэта нармалёва. І потым яны раптоўна становяцца пацярпелымі. Вось то бок альбо ім начальства сказала, альбо што, як так можа быць, то тут ён лічыць гэта абразай, тут не лічыць. І што вельмі хачу звярнуць увагу нашых слухачоў і гледачоў. Пытанне, якое ставілася перад экспертамі крымінальнымі, ці ёсць у гэтым дадзеным урыўку тэкста негатыўная адзнака. Прычым тут адзнака супрацоўнікам міліцыі і іх прозвішча. Прычым тут это крымінальны артыкул, тут павінна ўсё быць точна, дакладна. Што гэта? Там абраза асобы, выражаная ў непрыстойнай форме, а ніякая вось. І таму што яны там з'явіліся, і гэтыя дзве справы зрабілі адной, каб проста... І ведаеце, калі мне пракурор, а пракурора паслалі маладога чалавека, какому там ён толькі выйшаў там, бо нармальны пракурор туды бы не пайшоў, гэта ганьба, разумееце, і он там зачытвае і кажа, мы там взяли ўсе гэтыя, значыць, абставіны, якія смягчаюць мою віну, і дае мне максімальную санкцыю, не гледзячы на тое, што у меня ёсць сын, і не гледзячы на тое, што гэта, ввогуле, цалкам, я себе не хочу там апраўдваць, то бок, калі нешта напісаў на эмоцыях, калі гэта прызналі эксперты, калі гэта прызнал навуковец, калі гэта прызнала юрысты, Дарэчы, міліцыянты, якіх нібыта на якіх напаклёпнічалі і абразілі, як яны сябе паводзілі ў судзе? Я лічу, што яны паводзілі сябе нахабна. Уявіце, вось на вас нехта сказаў, напрыклад, насаты, чы там прышавы, так? І потым вам суддзя дае, на гэтага чалавека вы падаеце ў суд, і ён вам павінен выплаціць 1500 рублей. Гэта смешна. Што тычыцца галоўнага віноўніка гэтых падзей Ігнацюка. Падчас судовага паседжання прыходзілі людзі, якія казалі, што гэты чалавек іх збіваў. 2 разы. Аднаго яны не ўзялі, таму што мы яго не знайшлі, другі апаздаў, але ўсё роўна, я зрабіў відэа. І ні пракурор, і ні суддзя не звяртаюць на гэта ўвагі. Гэта не тычыцца гэтай справы. То бок чалавек сістэмна збівае грамадзян, якія аб гэтым прыходзяць у суд і кажуць, гэта легко праверыць, і яны таксама, як той Камінскі, не могуць дабіцца праўды. Разумееце, яны ідуць да начальніка Рауса, той кажа, ўсё добра, яны ідуць там у УВД, ім кажуць, ўсё добра. І што яны могуць дабіцца, калі заўсёды ім кажуць, ніякіх там няма составу злачынства з боку міліцыянтаў. Вось. І ён вядзе сябе вельмі нахабна гэты. Але я зараз думаю, што з ім нешта будзе, потому што ССБ не можа так гэта пакінуць, калі все гэта ёсць у інтэрнэце, і гэтыя людзі пра яго распавядаюць, што іх збівае. Яму мала не пакажацца. Проста што і не зараз яго не звольняць, каб не паказаць, што вось Пятрухін прав. Андрей, на заканчэнне першай часткі коротка, ўсё ж такі, я так разумею, што гэта справа менавіта свабоды слова. Гэта не тое, што сапраўды нехта некага пакрыўдзіў і нехта там пакрыўдзіўся і пайшоў у суд. Так, я цалкам не то, што згодны, я упэўнены ў гэтым, што гэта справа менавіта тычыцца свабоды слова, свабоды выказвання, і ўсё, пачынаючы, я ўжо паўтаруся, ад таго, як гэта справа пачыналася, і тым, чым яна скончылася, гэта пацверджвае. Добра, мы перарвемся на невялічкую паузу, кароткі выпуск навінаў на Еўрарадыё. Нагадаю, што у нас у гасцях блогер Сергей Петрухін і старшыня БАЖ Андрей Бастунец. Далей пагаворым пра тое, ці можна адстаяць сваё права на свабоду слова.
хорошо без чудес, без наигранных скукой фокусов. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Вітаю каротка пра асноўныя падзеі. Кіраўнік Львоўскай вобласці, адзінай ва ўкраіне, якая падтрымала на выбарах Парашэнку, сыдзе ў адстаўку. Пра гэта заявіў сёння сам Олег Сінютка. Гэта адзіны ўкраінскі рэгіён, дзе дзейны прэзідэнт Пятро Парашэнка набраў абсалютную бальшыню галасоў, 62% выбарцаў. Яўка ў другім туры прэзідэнцкіх выбараў ва ўкраіне склала 62%, а парушэнні не паўплываюць на вынікі галасавання, заявілі ва ўкраінскім ЦВК. На мазырскім нафтаперапрацоўчым заводзе дарагое абсталяванне сапсавалася ад неякаснай расейскай нафты. Нясучыя трубкі праела іржа з-за падвышанага ўтрымання хлорарганікі. Пра гэта інфармуе прэс-служба прадпрыемства. Раней Беларусь ужо заяўляла, што з Расіі ідзе неякасная нафта з падвышаным утрыманнем хлора. У сувязі з гэтым нашая краіна абвясціла, што часова спыняе экспарт нафтапрадуктаў. Ад сёння ў Гомелі распачаўся італьянскі страйк таксоўцаў, піша Гомель Тудэй. Аўтамабілісты распавядаюць, што таксоўкі 155 і 181 павольна ездзяць па праспекце Леніна, чым затрымліваюць рух транспарту. Зранку ў панядзелак таксоўцы збіраліся ля аблвыканкама і абмяркоўвалі, як змагацца з канкурэнтамі. Максім і 7220 таксоўцы упэўненыя, што іх канкурэнты працуюць нелегальна. У бліжэйшыя дні ў нашай краіне чакаецца цёплае сухое надвор'е з парывістым месцамі моцным ветрам. Удзень будзе 16-21 градус вышэй за нуль. Еўрарадыё.фм. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. У студыі працуе Зміцер Лукашук. Гэта сумесны стрым Еўрарадыё е прамовы разам з блогерам Сергеем Петрухіным і старшынёй БАЖ Андрэем Бастунцом. Мы працягваем абмяркоўваць суд над Сергеем. Яго асудзілі за паклёп і знявагу міліцыянераў ленінскага Раус Брэста. Сергей, падчас суда, вот якое было ўражанне? Ці можна было, ну было ж, там бывае, што адчуваеш, што магу даказаць, што я не вінаваты, што там не так усё зразумелі, ці яшчэ што. А тут было такое адчуванне, што магчыма перамога? Ведаеце, я даволі шмат часу праважу ў судах, вось, і магу з упэўненасцю 100% сказаць, што ніякага правасуддзя ў нас няма, таму што на маіх вачах я бачыў такія прысуды, якія не касаюцца палітычных, ну, то бок, адміністрацыйных спраў. І вось гэта страшна тое, што ўсё вось так происходит, что люди у костюмах прокурора, у костюмах судьи нешта гавораць, адвакаты гавораць, а потым яны даюць, ну, прысуд, ну, відавочна, просто так трэба, і все. Вось як пасадзілі, напрыклад, Ярася, якога міліцыянты збілі, там у 2017 годзе паламалі рэбры, яму там стралялі у яго ва ўласным доме на падворку. А потым праз год, калі маці дайшла да Менску, зрабілі праверку і пасадзілі на 2 гады яго. А чым тут можна казаць? Ну гэта насамрэч страшна, правасуддзя няма. І што тычыцца мяне, ну канешне не. Я просто бачу гэтага прокурора, гэтага Семенчука. А Семенчук, паміж іншым, у гэтай справе быў, ну, па ім шлі праверкі. А ён ввогуле даже мне не сказаў, каб я яму даў, ну, ці, можа, я хачу яму отвод даць, ці не, то бок, ну, не, гэта просто махіна, якая ўсіх давіць. Вот на дадзены момант гэта страшна вось для людзей. І людзі, гэта, ведаеце, яшчэ я там крыху публічны чалавек, мяне там ведаюць, а я просто думаю пра простых людзей, якіх ганьбяць там у гэтых судах. Яны нічога не могуць зрабіць. У іх адбіраюць маёмасць, іх садзяць там, все гэта фальсіфікуюць. Колькі людзей да мяне звяртаецца, гэта насамрэч страшна. І аб гэтым трэба гаварыць грамадству. Каб яны не баяліся і звярталіся там да блогераў, да незалежных СМІ. Андрей, вот калі браць увогуле вот такую сітуацыю з журналістамі, калі спрабуюць асудзіць, ну, асуджаюць за
не бярем за там, я не ведаю там працу на замежныя СМІ без акрэдытацыі ці іншыя такія чыста прафесійныя. А вот сітуацыя як з Сергеем, ці ёсць все ж таки магчымасць адстаяць і даказаць сваю правату і неправату іншага боку? Ну, нават ось ты узгадаў штрафы журналістам за працу без акрэдытацыі, і я скажу, што суд мог бы больш уважліва ставіцца да тых аргументаў, якія вось гэтыя журналісты ці іх прадстаўнікі выкладаюць у працэсах. Але мы знаходзілі ў матэрыялах справаў аднаго суду выпіску з рашэння другога суда. Гэта значыць, што яны карыстаюцца калькай замест таго, каб разглядаць кожную асобную справу. І што само па сабе кажа, наколькі суддзя, кожны канкрэтны суддзя ў дадзеным выпадку можа быць незалежным. Што тычыцца крымінальных справаў, мы можам узгадаць, у нас іх былі у нас крымінальныя справы супраць журналістаў за паклёп, за абразу. Гэта можна згадаць і Маркевіча, і Мажэйка, і Вашкевіча, Пачобута, а яшчэ Букаса, а яшчэ Ігнацюка. І ўсе гэтыя справы скончыліся абвінавачанымі прысудамі. Але сказаць, што супраціў гэтаму і грамадская ўвага не далі ніякага плыну, нельга, бо, напрыклад, у Пачобуту адна справа была закрытая. Калі яго абвінавачвалі па 2 артыкулах, адзін артыкул быў зняты. І ва ўсіх гэтых справах усё ж такі не было найбольш сур'ёзнага пакарання, не было пазбаўлення волі. Хаця і Маркевіч, і Мажэйка, і Вашкевіч былі пакараныя абмежаваннем волі, што прыкладна тое самае. Сергей, вы сцвярджаеце, што ўсё ж такі не там нейкая там знявага у вашым блогу стала прычынай для распачатку гэтай крымінальнай справы. Пасля суду, то есть, вы сказали, что все ж таки основное это ваш удел, ваша позиция наконт аккумуляторного завода. Пасля суду там до вас падыходзілі, там, скажем, прадстаўнікі ўлады ці там міліцыянеры, яшчэ там вы казалі: ну что, Пятрухін, даіграўся, а далей яшчэ горш будзе. Ну, нешта такое адбываецца, да, гэта пра гэта мне кажа там паміж іншым намеснік начальніка ленінскага рауса Мікола Самасюк. Вось он такі выбітны міліцыянт, славіцца сваёй беспрынцыповасцю, ён запугвае людзей, аб гэтым есть шмат сведчанняў. Ну, вось, і ён кажа: мы табе пасадзім. Нават учора быў стрым, і яны запыталіся там нешта ў мяне, там назвал меня нулём ягоны там падначалены. Я запытаўся: вас яшчэ не пасадзілі? А ён кажа: мы табе першага пасадзім. Ну, то бок яны былі ў форме і вядуць сябе вельмі, ну, непрыстойна, на мой погляд. Вось, но такія простыя супрацоўнікі, ведаеце, я ведаю, што вельмі шмат міліцыянтаў за мяне. Гэта 100%, таму што яны разумеюць тое, што адбываецца ў Берасці, тычыцца іх таксама, іхніх дзетак. Ну, у іх жа ёсць дзеці і ёсць мазгі таксама. І, можа быць, ведаеце, нават і тыя самыя амапаўцы, калі нас забіраюць, думаюць: божа мой, толькі б яны не пракрацілі гэта рабіць. Толькі ведь дзякуючы ініцыятыўнай групе і той, што мы распаўсюджваем гэта, адкрыццё завода адкладваецца. Ён быў павінен адкрыцца ў жніўні, і ўжо са жніўня прошлага года мог бы нас травіць. Але гэта ўжо амаль год прайшоў. Яны, можа, таксама моляць Бога, каб гэтыя пратэсты не скончваліся, і каб яшчэ людзі далучаліся да іх і прыходзілі карміць галубоў. Таму што, напрыклад, амапаўцы ставяцца вельмі лагодна. То бок, ну, падышлі, забралі акуратна, ну, нікога, напрыклад, мяне нікога ніколі не абражалі ніякім чынам, там не прымянялі насілля, яны ходзяць у лазню са мной, я іх ведаю многіх. Таму я думаю, што яны так думаюць. Канешне, яны пра гэта не кажуць мне ў твар. Андрей, вот вы сказали, что все ж таки судовая практика показывает, что отстоять свои правы вот журналистам, блогерам, фрилансерам достатково проблематично, коли не сказать, ну, наўрад ці магчыма. Цяжка, скажем так. Ці ёсць все ж таки спадзевы на что, на кого, вот до кого звяртацца? Что вот рабіць, скажем, калі наступны раз Пятрухіна, ці там, скажем, нейкага маладога Пятрухіна вобразна дзесьці вот так пачнуць прэсаваць, што яму рабіць? Я б сфармуляваў так: адстаяць цяжка, бо амаль немагчыма, адстойваць неабходна.
Сергей узгадаў, напрыклад, ужо пра міліцыянта, галоўнага фігуранта яго справы, і што не можа застацца пасля такога скандалу, які разгарнуўся, ён проста яго дзеянні без увагі. І хай нават у канкрэтным дадзеным выпадку чалавек не можа адстаяць свае правы па зразумела якіх прычынах, але я ведаю, што і па скаргах, і па вось такіх справах потым праводзяцца разбіральніцтвы, высвятляюць асобаў, дапрошваюць іх, апытваюць іх са службоўцаў, і потым можа наступным разам у іх ужо недзе там шчолкне такі выключальнік, і яны не будуць сябе паводзіць такім чынам, які паводзілі. Таму, калі чалавек абскарджвае нейкія парушэнні супраць сябе ці адстойвае свае правы ў судовым працэсе, ён не толькі самого сябе зараз адстойвае, ён яшчэ адстойвае правы іншых асоб, у якіх гэта можа закрануць надалей, і таму гэта рабіць трэба. Ну і другое, аб чым мы ўжо казалі, галоснасць, гэта вельмі значна. Я сталкиваўся, ну і нават калі была апошняя справа Тутбая, вось з пазіцыі, калі хтосьці казаў, што не трэба распаўсюджваць пра мяне інфармацыю, але калі б такую пазіцыю занялі ўсе абвінавачаныя па той справе, яна бы магла скончыцца значна горш. Але менавіта тое, што людзі пайшлі на галоснасць у дадзенай справе, яна у тым ліку і на іх лёсе адбілася лепшым чынам. Ну і ёсць яшчэ механізм не вельмі у Беларусі дзеючы, але тым не менш это абскарджванне ў міжнародныя структуры, камітэт ААН па правах чалавека, напрыклад. І гэта ізноў-такі увага, знешняя увага да таго, што адбываецца ў краіне, у пэўных сітуацыях, не кажу, што заўсёды, але ў пэўных сітуацыях можа станоўча адбіцца і на канкрэтнай справе, і на агульнай сітуацыі. Сергей, прысуд такі, 360 базовых, гэта штраф, плюс выплаціць кампенсацыю маральнай шкоды пацярпелым міліцыянерам, гэта 7750 рублёў, плюс яшчэ аплаціць судовыя выдаткі, агулам каля 15 000 рублёў. 17 там. 17 ну, добра, нават. добра. Ну, можа, не так падлічыў. Тым не менш, усё гэта паводле рашэння суда трэба заплаціць цягам месяца. Ці здолееце? Ну, па-першае, я буду гэта абскарджваць. Так, шансаў няма у краіне, дзе суды кішэнныя. Вось. Але я хочу звярнуць увагу на тое, як яны баяліся прыхода людзей. Міліцыянты забівалі сваімі целамі ў чалавечай вопратцы залы суда. То есть люди приходили, они уже сидят. То бок паседжанні были закрытыя. На паседжаннях прысутнічалі іхнія камандзіры, намеснік начальніка Рауса. Гэта вельмі паказальна. Яны усім сваім казалі ім: вы рабіце, што хаціце. Сістэма вас апраўдае. А вось гэтых іншадумцаў, блогераў мы паставім на калені, вылаваем ім дзверы. Вось. Я упэўнены, што гэтыя штрафы будуць выплачаны, таму што, напрыклад, нам з Кабанавым памагалі нейкія асобы плаціць штрафы і давалі там па $2000 там, і мы ішлі плацілі 2 штрафы. Вось, таму што гэта, ну, наколькі я панимаю, гэта такі вызов грамадству. І я бачу, зараз мне пачалі паступаць грошы на рахункі, але не вельмі актыўна. Я аб гэтым не прасіў. Вось, прасіць не буду, але, канешне, калі мы зараз праявім салідарнасць, і калі вы лічыце, шановныя суграмадзяне, што я варты таго, каб мне дапамагчы, я буду вам вельмі ўдзячны, таму што я заўсёды асвятляю тое, чаго не асвятляюць там іншыя людзі, і я не баюсь іх, потому што я ведаю, што калі іх не баяцца, гэтых перавартняў, яны самі баяцца. Яны самі баяцца простых людзей. Проста трэба быць усім разам, быць салідарнымі, і тады яны адступяць, яны не будуць зрабіць без межа, потому што яны будуць ведаць, што ўсё гэта стане вядома грамадству, і за гэта прыйдзецца несці кару. І ніхто іх не прикрые. Сергей, вы кажаце, што хутчэй за ўсё гэта помста вам за ваш актыўны ўдзел ці асвятленне, скажем так, акцый пратэсту ці кармленне галубоў, якія праходзяць у Брэсце. Суд
вас асудзілі, аштрафавалі. Як вы думаеце, наколькі гэта паўплывае на грамадзянаў, жыхароў Брэста? Можа забаяцца? Бо я ведаю, што і падчас гэтых кармлення галубоў у гэтую нядзелю таксама людзей затрымлівалі. Ці не запалохаюць людзей штрафамі такімі, як вам, затрыманнямі? Я думаю, что тое, што тычыцца Берасця, то гэта наўрад ці, таму што чым больш яны давяць, тым больш людзей гэта абражае, тым больш яны злуюцца і выходзяць. Я думаю, што ні ў коім выпадку. Таму што заўсёды, калі тут, разумееце, тут яшчэ вельмі важна, што гэты пратэст спачатку быў экалагічны. І шмат людзей убачыла ўсё безмежжа, ўсё стаўленне ўлады да іх, што да іх ставяцца як да быдла. Гэта ўбачыла вельмі шмат людзей, яны гэтым абражаны. 40 000 подпісаў, і проста пра іх замаўчаць, і да сей пары кіраўнік краіны маўчыць. Што ён думае наконт гэтага? Бо завод гэты, ён не будзе працаваць. Бо там, я не ведаю, што там будзе, але людзі ніяк не спыняцца. Яго зачыняць. Андрей, ну і часам я сустракаў такія допісы, што чаму вы кажаце, што свабода слова, наступ на свабоду слова, гэта калі там не даюць журналістам працаваць, калі СМІ не акрэдытоўваюць на нейкія там сустрэчы, на прэс-канферэнцыі не пускаюць. А хто тут? Нейкі блогер у нейкім ютюбе, чалавеку няма чым заняцца, ён там нешта такое посціць. Наколькі ўсё ж такі на блогераў, якім типа няма чым заняцца, як у разуменні асобных людзей, ці там яшчэ хто там фрылансеры, ці проста людзі, якія там хочуць пра нешта напісаць у сваім ЖЖ на Фейсбуку, на іх распаўсюджваецца это ўвогуле разуменне свабоды слова, якое у нас прапісана і ў Канстытуцыі нават? Так зразумела, распаўсюджваецца гэта прапісана і ў Канстытуцыі, і ў міжнародных актах, дэкларацыі правоў чалавека, міжнародным пакце о грамадзянскіх палітычных правах. Свабода выказвання, яно належыць кожнаму. Кожны грамадзянін мае права мець сваё меркаванне, гэта зразумела, але і выказваць сваё меркаванне. І выказваць любымі сродкамі і незалежна ад дзяржаўных межаў. І зразумела, гэта не абсалютнае права, не абсалютная свабода, яна мусіць быць абмежавана, але абмежаванні яны таксама вельмі абмяжоўваюцца, каб прызнавацца легітымнымі. Гэта мусіць быць, каб абмежаванні могуць быць правамернымі толькі калі яны абумоўлены сур'ёзнымі мэтамі і калі яны не абмяжоўваюць саму свабоду выказвання. У дадзеным выпадку нельга так падыходзіць, што толькі СМІ, журналісты маюць права на свабоду выказвання меркавання. Гэта агульная свабода, яна тычыцца кожнага, і блогераў, і тых, хто піша на жывым журнале, і гэтак далей, і гэтак далей. Сергей, ну і на заканчэнне, ўсё ж такі такі штраф $8 000 фактычна вас. Это вся ситуация, плюс еще погрозы, что мы тебе посадим. Не запалохало, не стане такое самоцензура, не з'явится? Ведаеце, яны разбурылі маю сям'ю, яны разбурылі часткова маё жыццё, і мне нічога не застаецца, як змагацца, бо я іх не баюсь, і гэтыя і яны мяне зрабілі вельмі вядомым, то бок мне гэта прыемна. Замест таго, што пра мяне маўчаць, яны мяне зрабілі... яны мяне робяць героем, і у меня няма іншага шляху. Толькі наперад. Толькі наперад. Дзякуй вялікі. Я нагадаю, што у нас у гасцях сёння быў блогер з Брэста, а ўжо вядомы, у прынцыпе, на ўсю краіну блогер Сергей Пятрухін, старшыня Беларускай асацыяцыі журналістаў Андрэй Бастунец. У студыі з вами працаваў Зміцер Лукашук. А 14-й гадзіне у нас у гасцях дэпутат Палаты прадстаўнікоў Ганна Канапацкая і каардынатар кампаніі «Праваабаронцы за свабодныя выбары» Уладзь Лабковіч. Пагаворым пра тое, ці законна пераносіць выбары ў парламент на 10 месяцаў раней абазначанага. Зміцер Лукашук працаваў для вас у студыі. Слухайце і глядзіце нас.